Часамі самае маленькае знаходзіцца ў блізкай цеснай сувязі з самым вялікім. Касцёл святога Яна Хрысціцеля, Гродзенская вобласць, вёска Воўпа. Цудоўны помнік народнага драўлянага дойлідства з рысамі архітэктуры позняга барока. І акрамя таго, самы вялікі драўляны касцёл на Беларусі. Яшчэ напрыканцы 15 стагоддзя ў Воўпе быў узведзены першы касцёл, але ў 17 стагоддзі ён згарэў, быў нанава адбудаваны, прайшоў заняпад і ўжо ў 1773 годзе набыў выгляд, у якім дайшоў да нашых дзён. Просты і аскетычны звонку, храм вельмі ўрачысты і святочны ў інтэр'еры. Асаблівую каштоўнасць уяўляе драўляны разны алтар 17 стагоддзя. Дзякуй за ўвагу, сябры. Да новых сустрэч!